Вітаю вас, мае шаноўныя сябры на канале Вохра Сервіс. І сёння ў рамонце на нашым стале знаходзіцца смартфон Huawei. Хутчэй за ўсё, гэта Huawei Y5-2. Зараз мы гэта праверым. Здымаем вечку. Достаем аккумулятор на 2200 мАч. Модель CUN-U29. Так яно і ёсць. Таких мабільнікаў было у мяне нядаўна ў рамонце ўжо 2, і ва ўсіх іх были проблемы с USB раздымом. Пришлось менять раздымы, обновлять оторванные пятаки. Як рассказал замоўца, яго смартфон не ўключаецца. І гэта сапраўды так. Няма вибровыклика, не включается. Давайте с вами замеряем напругу на аккумуляторы. Целых 2,8 вольта. Зразумела, што гэта вельмі мала, каб смартфон у нас уключился. Включим лабораторник и подштурхнем аккумулятор малым током. Поглядим, колькі ён у нас набраў. Три и 3,3 вольта набралось на аккумуляторы. Давайте попробуем подключить смартфон до подзарадного. Что у нас отбудется? Берем USB тестер, подзарадку, коннектим кабель до смартфона. Ну, пока что у нас 0 эмоций. USB тестер нам показывает споживание у 400-360 мА. Нібито подзарадка йде. Чекаємо хвилинку і знову заміряємо напругу на акумулятори. Поглядим, чи набрав заряд акумулятор. Аккумулятор у нас наоборот разрадзіўся. Ну, гэта падказвае мне, што у нас праблемы па лініі USB. Бярем вось такі перахаднічок, у які устаўлены не запаяны USB раздым, для чаго каб можна было зручна замераць супраціўленне на пінах. Коннектим пераходник до смартфона.
Зноў включаем мультиметр. На гэты раз у рэжым празвонкі. І давайте з вами паглядзім, што ў нас адбываецца па ланцугах USB. Земля звонится. Плюс 5 вольтов не звонится. Это добро. Дата плюс, дата минус. Опа, коротыш. Заўважце, калі ласка, што я шатаю раздым, і супраціўленне у нас праседае. Дата плюс, дата мінус у нас знаходзіцца ў кароткім. Гэта і ёсць прычына, па якой акумулятор высаджаны ў 0. Гэта ёсць прычына, чаму смартфон не ўключаецца. Галоўнае, каб справа была у USB раздыме, каб контроллер подзарадкі і працэсар смартфона не атрымалі шкоды. Разбираем смартфон, меняем, выпайлаем USB раздым і на голых пятаках будем зноў замяраць супраціўленні. Калі там супраціўленні будуць добрыя, значыць, хутчэй за ўсё закончыцца заменай USB раздыма на новы. Разборку гэтага смартфона і замену USB раздыма з аднаўленнем адарваных пятакоў я ўжо падрабязна паказваў у сваім папярэднім відэа. Смартфон я ўжо разабраў, і ўнутры мяне чакаў сюрпрайз. Сюрпрайз ад папярэдняга рамонтніка ці сервісніка, які пакінуў нам, мякка сказана, не зусім акуратныя сляды. Па-першае, USB раздым запаяны неродны. Вось паглядзіце, выпаяны дохлы раздым з завода на гэтай мадэлі выглядае вось такім чынам, і можаце параўнаць яго з тым, які быў запаяны папярэднім рамонтнікам. Па-другое, бачым на плаце вакол USB раздыма буйныя сляды флюса. Флюс у нас не адмываўся, яны выступаў паўсюль. Па-трэцяе, перагрэлі плату ў гэтым месцы, аплаўлены пластык раздыма акумулятара з гэтага боку. І самае дрэннае, што на плаце у нас сколатая дэталь. А трох вывадах, хутчэй за ўсё, гэта транзістар. Верх яго проста знесены, бачная начынка. Ну што сказаць, я пацікаўлюся, дзе рамантаваў да гэтага замоўца смартфон. Пры такім перагрэве магчыма, што не вытрымаў і мікрафон. Аб'ём працы пакуль што застаецца невядомым. Здымаем раздым, наводзім парадак, будзем выпаиваць сколатую дэталь і ўрэшце рэшту замяраць на пятаках супраціўлення, калі пятакі не адарваныя. Вярнуся на сувязь пазней. На жаль, шаноўныя мае, вымушаны паведаць вам сумную навіну. У нас дохлы працэсар MT6582V. Мультиметр зараз у рэжыме падзення напругі. Чорны шчуп ставім на піны дата плюс, дата мінус, чырвоны на зямлю. На адным 20 мілівольтаў, на другім 26 мілівольтаў. Гэта катастрафічна
мала павінна быць, што ўласціва для працэсару МТК, каля 700 мВ. Праверым нашы дадзеныя ў рэжыме празвонкі. Чорны шып на зямлю, чырвоны на дата плюс, дата мінус. Мультиметр у нас зазвенеў на адным 10 Ом, на другім 13,4 Ома. Анамальна нізка. Працэсар у нас пагарэлы. Высветлілася, што на плаце па ланцугу дата плюс, дату мінус не хапае яшчэ двух элементаў. Нулявыя резісторы яны распаяныя, а вось ахоўныя супрэсары адсутнічаюць. Бачым пустыя пятачкі. А яны з завода павінны тут быць. Хутчэй за ўсё, падчас папярэдняга рамонту нехта дурной рукой іх выдаліў. Хто яго ведае, можа, у адпаведны момант гэтыя супрэсары павінны былі выканаць сваю ахоўную функцыю, але ж іх не было, і працэсар паспяхова пагарэў. Магчыма, канешне же, дапусціць, што плату ўгрэлі настолькі, што шары пад працэсарам пазліпаліся і знаходзіцца ў кароткім, але ж гэта малаверагодна, бо працэсар знаходзіцца занадта далёка ад USB раздыма. Што ж, буду зараз званіць замоўцу і узгадняць з ім новы кошт рамонта, бо рамонт значна ускладніўся. Акрамя таго, што трэба будзе залітаваць на плату новы працэсар, трэба будзе яшчэ здымаць і рэболіць флеш-памяць, бо яна занадта блізка размешчана да працэсара. І падчас працы з апошнім амаль што з верагоднасцю ў 100% шары з яе паўціскаюцца, бо усе два чыпа вельмі шчыльна заліты кампаўндам. Выйду на сувязь. Здымаем, шаноўныя мае, донарскі працэсар з платы планшета. І пасля зняцця працэсара з
пинов дата плюс, дата минус, USB коннектора короткая у нас зникла. Ставим мультиметр в режим прозвонки. Чорний земля, червоний дата плюс, дата минус. Мультиметр у нас не звенить. Яны так само звонилися поміж собой. Зараз яны поміж собой не звоняться. Таким чином, шановне моє, зараз наша задача висвітлити, ці сапраўды пагарэў наш працэсар, ці просто шары пад ім зліпліся. Дзеля гэтага адчыняем на працэсар MT6582 даташыт. І нам трэба знайсці два вывода працэсара, які адказваюць за USB дата плюс, USB дата мінус. Будем шукаць на карце выводаў дадзенага працэсара. Нас цікавяць вертыкальныя колонкі 25-26, гарызантальная колонка з літарай R. Павялічваю, і можна ўбачыць, што дадзеныя вывады у нас размешчаны каля краю. Вось яны, USB дата мінус, USB дата плюс. Шукаць будем наступным чынам. Па малюнку мы знойдзем вось гэты край і будем адлічваць. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 колонка з гэтага боку. Таксама нам на працэсары трэба знайсці земляны вывод. На плаце я яго празваніў. Ён у нас на гэтай карце абазначаецца як DVSS 26A. Вось тут будем ставіць чорны шчуп, а вось на гэтых двух пінах будем ставіць чырвоны шчуп. Будем заміраць у рэжыме празвонкі, а таксама у рэжыме падзення напругі. Таксама у дачыненні да дадзенага даташыта нас будзе цікавіць апошняя старонка, дзе патлумачана маркіроўка чипа. Поменшу. Так, працэсарам маркіруецца як MT6582V, так яно і ёсць. YW гэтыя 4 значка, гэта у нас дата-код. Значком адсоткаў помечена важная для нас літара. У нашым выпадку вось уся гэтая строка гучыць наступным чынам: W, A, H, H, A, H. Значыць, нам важна, каб літара W і на тым працэсары, які мы будем запаивать замест пагарэлага, супадала. Мы будем запаивать процессор MT8382V, знятые з донорской платы, с планшета Texet TM8054. Чаму 8382, а не 6582? Тому что процессор MT8382V является планшетным аналогом
працэсара MT6582V, які запайваўся у мабільныя мэйны. Наш донарскі працэсар мае вось гэтую маркіроўку, якая гучыць наступным чынам: WAHHTH. Літара W супадае, значыць, смела літуем донарскі працэсар на наш мабільны мэйн. Значыць, злева у нас знаходзіцца працэсар MT6582V, справа MT8382V. Першы тэарэтычна дохлы, другі тэарэтычна здоровы. Давайте параўнаем падзенне напругі на каналах дата плюс, дата мінус. Чырвоны шчуп на земляны вывод, чорны на каналы дата плюс, дата мінус. Усяго лиш 84 мілівольти. Дата мінус. – 89 мілівольтів. Зараз на теоретично здоровим процесорі. Дата плюс у нас 762 мілівольти. Дата мінус 762 мілівольти. Таким чином, робим виснову, що МТ6582В у нас відправляється у смітницю. І знову вітаю вас, мої шановні сябри, на каналі Вохра Сервіс. Праця з даденим смартфоном криху затягнулася, прийшлося натанчить з бубном. Основні танці з бубном заключалися у прошивці даденого смартфона. Об гэтым крыху пазней. Прыйшлося патанчыць з бубном і падчас запайкі працэсара MT6582V, а дакладней яго планшетнага варыянта аналага MT8382V. Зараз тут запаяны менавіта MT8382V. Прыйшлося аднаўляць функцыянальны адарваны пятак. Праклейка пятакоў на плаце ў дадзеным смартфоне вельмі дрэнная. У дадзены момант прадэманструю. Смартфон подзараджаецца, ён у нас выйшаў на працоўны стол. Першая праблема, з якой сутыкаліся сервіснікі, а таксама народныя майстры падчас замены флеш-памяці на дадзеным смартфоне на новую ці донорскую, гэта тое, што флешы ў іх не каннекціліся іксамі. І сапраўды, калі я у згоднасці з ключом, вось тут у нас у сокеце іксоў ёсць стрэлка, і сумяшчаць трэба разам з кропкай на флешы. Дык вось, у такім парадку сокет 221 у нас не каннекціцца, ні адзін пін не заканнекціўся, і праграматар выпісаў нам date, флеш date, мёртвая флешка. Калі б я падаткнуў донорскую, а яна павінна была быць спраўнай, то атрымаў тую ж самую карціну. Ну што ж, у адчаі я ўзяў і павярнуў ключ на 180 градусаў, і маё здзіўленне заключалася ў тым, што дзве флешы у нас заканнекціліся, прачыталіся, яны аказаліся спраўнымі.
Але ж падчас запайкі роднай флешы, а я з яе папярэдне счытаў ROM1 юзер файлы 512 мегабайтаў і па 4 мегабайта скачаў з ROM2 і ROM3. І добра, што гэта зрабіў, пра гэта паклапаціўся. Гэтыя ўсе рома яны нам потым спатрэбіліся. Дык вось, мабільнік у нас пасля запайкі роднай флешы на роднай прошыўцы не уключыўся. Увогуле працэсар не змог вычытаць з флешы інфу. Добра, тое ж самае я зрабіў і з такой же самай KMFMX2012M з донарскай флешкай. Тая ж самая карціна. Паспрабаваў прашываць тыя прашыўкі, якія прапанаваў нам форум ForPDA. Ні на адной прашыўцы у нас смартфон не ўключыўся. Прашываў і Infinity донглам, на адной там версіі прашыўкі увогуле атрымліваўся цалкам труп. Ён не канекціўся, не вызначаўся ноутбукам. Прыйшлося выпаіваць флешы і выдаляць прашыўку. Пасля таго мы зноў атрымлівалі канект. Ну, такім чынам усё упёрлася у думку, а не паспрабаваць ці нам запаяць флеш KMF720012M да таго ж, што на ForPDA я напаў на прыклад паспяховай замены. Зараз перасядзем за ноутбук. Зараз я паспрабую падрабязна расказаць свой метод ажыўлення Huawei Y5II CUNU29, і мой метод падыходзіць менавіта для флеш-памяці Samsung KMF720012M. Родная флеш там стаяла KMFN X2012M. Я ставлю зараз сокет. Родную флеш-памяць KMFN X2012M. Буду рабіць усё тое ж самае, што я рабіў і з флешой KMF720012M. Устаўляем ключом павернутым на 180 градусаў. Подключаем программатор. Включаем старую версию EASY Tag Tool. Не тую, якая ўжо пастаўляецца з EASY Tag Plus, а менавіта старую версію. Очистим лог. Зараз мы очистим флешку. Отчиняем eMMC утилиту. Натискаем на клавишу Scan. Все пины вызначились. Натискаем клавишу Detect. Подадена на флеш напруга з праграматара. Флеша прочитана. Пригадаю, што з роднай флешы я захаваў бэкап XCSD, а таксама 512 мегабайтаў з ROM1 і па 4 мегабайты, гэта значит цалкам ROM2, ROM3. Пераходзім на укладку Advanced, сервис eMMC. Тут только обираем Moving формат Unreset. Выконваем. Пагаджаемся.
Нам праграматар выпісаў аднавірце XCSD. Далей абіраем Moving Factory Reset, выконваем, пагаджаемся. Ёсць. Здымаем напругу з флэшы, для гэтага націскаем паўторна скан. Зялёны індыкатор у нас згас, напруга знята, зачиняем праграму. Далей адчыняем праграму, новую версію, якая пастаўляецца з праграматарам IASI GTEC+. eMMC Tool. Увогуле, мне гэта праграма спадабалася, яна дазваляе шыць з кайтер файламі. Спрабуем заканекціць флеш, жмем вот на гэтыя стрелкі, размешчаныя па кругу. Check eMMC. Ёсць. Надалей записать сразу все регионы. Обираем ROM 1, ROM 2, ROM 3 и bootconfig. Бэкап, які мы зрабілі раней. Вось тут у меня папка, заведенная на родную флеш, и вось все наши файлы тут. Обираем ROM 1, ну и бачим, что автоматично у нас все расставилось. Ревизия 1.8.5.1. Значит, далей вельмі важный момент. Родная флешка KMFNX2012M мае ревізію XCSD 1.8 у рисках MMC 5.1. Але ж, калі б тутака у нас у іксах стаяла флешка KMF722012M, то пасля прошивки гэтай версии XCSD у нас быў бы наступны лог. Версия 1.7 у рисках MMC 5.0, MMC 5.01. Гэтага пужацца няма чаго, гэта ў дадзеным выпадку нормально. Записать все ROM. Погнали. Вельмі хутка працуе праграматар. Все зроблена, выдал нам праграматар. Далей мы пераходзім на укладку запіс по вендору. Абіраем працэсор МТК, бо будзем пісаць из скатер файла. І далей важный момент, что мы пампуем на ForPDA. Значит, набираем у пошуку Huawei Y5 CUN-U29 прошивка. И одразу у нас является форум ForPDA. Заходим и бачим лист Huawei Y5 прошивки. У прошивку выбираем официальные. И тут выбираем C479B123. Попадаем вось на эту укладку. Рутованная з установленным Kali Tush Recovery версии 5.7.3. И натискаем спамповать. Пампуем RAR архив. И вельмі важное примячанне от автора.
В SP Flash Tool в качестве Download Agent DA выбрать DA SWSEC bin, находящийся в папке 807 SEC DA. У дадзенай зборцы нас будзе цікавіць прошивка, якая там знаходится. Также в папке по ссылке находится сервисная прошивка S567 B127. Вось менавіта вось на гэтай прошивцы наш смартфон и поднялся. Калі мы спампавалі, атрымалі, тут у нас есть SP Flash Tool, папка 807 и вось наш DA файл. Таксама тут есть 123 прошивка. На ёй, калі мы прашьем смартфон, мы атрымаем поўны труп, ён нават не будзе канекціцца да ноутбука. Нас цікавіць 127 прошивка. Вось яна. Адчыняем зноў eMMC Tool и абіраем Skyter файл. CUN29. Вось ён, 127 прошивка, я яе асобна захаваў, каб не пераблытаць. Адчыняем, абіраем Skyter файл. Вельмі важны момант таксама. Вось. Preloader не содержит вашего eMMC seed. Вы хотите изменить eMMC seed? Погоджаемся, yes. И тут у нас автоматично новый seed. Выскокивая, погоджаемся. Записать. Успешно. Сейчас переподключите все eMMC линии Power, CMD, CLK Data 0 для завершения патча CID. Робім гэта наступным чынам. Здымаем напругі на значок со стрелками, натискаем и зноў натискаем чек eMMC. Все. Все. Сит у нас eMMC seed у нас поменялся. И далей натискаем записать. Пасля гэтай працэдуры мабільнік у нас яшчэ не ўключыцца. Гэтую прошивку трэба будзе прашыць вышэй адзначаным флэш-тулам. Только тады мы атрымаем працоўны апарат. Яшчэ раз прыгадаю, што для прыклада мы працуем зараз устаўленай у іксы флешой KMF NX2012M, але ж усё тое ж самае трэба рабіць з флешой KMF 722012M. Усё зроблена, выдаў нам праграматар. Здымаем напругу з флеши, натискаем на усё той же детект. Все, сняли. И клосы зачиняем. Отключаем программулину. И зараз можно доставать нашу флешу и запаивать яе на плату. Далей, калі мы запаяли флеш на плату, мы адчыняем наш вышэй адзначаны флеш-тул. Прыгадаю, што нас цікавіць прошивка C567 B127.
Отчиняем флеш-тул. Значит так, Download Agent. Вот она с папки 807 SECDA. Выбираем файл DA SWSEC и выбираем властно сам файл, сам Skyter файл. Skyter файл помпується зараз, читається флеш-тулом. І ось він у нас прочитався. Нічого тут не чіпаємо, ніяких птушок не здимаємо. Попереднє. Акумулятор треба достати со смартфона. Без акумулятора прошиваємо. Натискаем кнопку Download и коннектим плату смартфона без аккумулятора. Пойде полоса помповки. И в выніку мы атрымаем зеленую птушку. Пасля гэтага можно зачинять флеш-тул. Ваш смартфон павінны ажыць. Такім чынам, шаноўныя мае, расклаў я вось тутака, так бы мовіць, шаманскі круг. Скончыліся мае танцы з бубнам вакол гадзюкі, якой апынуўся дадзены Huawei CUN-U29. Павінен быў быць вужакай, а апынуўся гадзюкай. І зараз мы падсумуем вынікі, падсумуем памер усяго рамонта, які быў праведзены адносна дадзенага звера. Калі мы дыягнаставалі каратыш па ланцугу дата плюс дата минус на USB раздыме, мы сдули раздым, и оказалось, что у нас дохлый процессор. Значит, первое, USB раздым мы поменяли на новый заводского узору. Пригадаю, что смартфон побывал у ремонтников, и запаяны быў няродны раздым. Таксама па ланцугах дата плюс, дата мінус мы аднавілі два ахоўных супрэсара, якія былі бяссорамна знесены папярэднімі рамонтнікамі. Гэта другое. По-третье, мы взялись вырашать проблему с процессором. Спаяли дохлый MT6582 и запаяли в мобильник его планшетный аналог MT8382. Пасля гэтага мы пачалі танчыць вакол флеш-памяці. Флеш-памяць прыйшлося выпаивать, і гэта было зроблена, але ж народнай флеш-памяці смартфон ніяк не хацеў прашывацца і ўключацца. Тыя прашыўкі, якія пампаваліся, прыводзілі да аднаго. Мы мелі перад сабой круглую цэглу смартфон, які не ўключаецца, а у выпадку з адной прашыўкай і увогуле перастае вызначацца ноутбукам. Такім чынам мы уперліся у флеш-памяць. Была, канешне, памылковая думка, што
у нас, акрамя працэсара, дасталося яшчэ і кантролеру сілкавання, і мы памянялі кантролер сілкавання MT6323GA на донарскі. Але сітуацыя не змянілася. І толькі тады мы ўжо вырашылі памяняць флеш-памяць на донарскую з іншай маркіроўкай. І у выніку, пасля маніпуляцый з выдатным праграматарам Ясі GTX Plus і фрышнага выдатнага сродка, якім з'яўляецца флеш-тул, мабільнік наш вырашыў узняцца з мерцвякоў і стаць чалавекам. Уключыўся, і ў дадзены момант усе яго функцыі спраўна працуюць, і я ўжо іх усе праверыў. І апошняе, што мы зрабілі, мы запаялі на плату ахоўны супрэсар па ланцугу плюс 5 вольтаў USB. Ці мэтазгодны такі рамонт? Ну, канешне, ён не мэтазгодны. Кошт рамонта перавышае кошт дадзенага смартфона на рынку былых у карыстанні дэвайсаў. Чаму я ўсё гэта зрабіў? Таму, што мне проста як альпіністу хацелася ўзяць гэтую яшчэ адну гару, а таксама дзеля таго, каб зняць відос даволі складанага комплекснага рамонта. У дадзеным выпадку замоўцу пашанцавала. Драць я з яго, канешне, не буду. У выніку у нас атрымаўся, так бы мовіць, планшетна-смартфонны Франкенштейн, які зараз даволі шустра і файна працуе. На гэтай станоўчай ноце я развітваюся з вами. Да пабачэння на канале Вохра Сервіс, і няхай вашыя дэвайсы працуюць вечна. Ледзь не забыў, імейл нам не прыйшлося аднаўляць. Яны ў нас прапісаліся разам з забэкапленымі ромамі у донарскую флеш. Вось яны, нашыя непаўторныя і родныя.